Плануецца, што камплектуючыя ў Брэст будуць пастаўляцца з Кітая. Далей пад брэндам Маза прадукцыю будуць прадаваць у Беларусі і ў краінах Еўразійскага эканамічнага саюза. Для рэалізацыі праекта выбраны два варыянты мадэляў аўтамабіля Санрэй – пасажырскі і малатанажны грузавы мікрааўтобусы. У жніўні 2017 года ў холдынг паступілі тры ўзоры аўтамабіляў для выпрабаванняў і сертыфікацыі. Для зборкі аўтамабіляў падрыхтаваны вытворчыя плошчы, да якіх падведзены ўсе камунікацыі. Частку абсталявання паставіць МАЗ. На ім жа пройдуць падрыхтоўку спецыялісты і рабочыя брэсцкага прадпрыемства. У снежні мінулага года кітайская дэлегацыя, у склад якой уваходзілі прадстаўнікі карпарацыі ДЖЭК, наведала Брэсцкую вобласць. Прадстаўнікі кітайскага боку пабывалі ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Брэстмаш», дзе азнаёміліся з вытворчымі плошчамі, на якіх можа быць арганізавана зборка. У верасні гэтага года афіцыйная дэлегацыя Брэсцкай вобласці наведала правінцыю Аньхой. Падчас візіту быў заключаны мемарандум паміж адкрытым акцыянерным таварыствам МАЗ, кіруючая кампанія холдынгу «Белаўтамаз» і «Джэк Моторс».